Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў пятніцу 23 сакавіка ў асноўным будзе вызначаць поле павышанага атмасфернага ціску. Толькі па паўночнай частцы краіны адчуецца ўздзеянне малаактыўнага франтальнага падзелу. Увага, месцамі на дарогах захаваецца галалёдзіца. У Брэсце без істотных ападкаў, уначы мінус 5, удзень плюс 5 градусаў. У Гродні істотных ападкаў не прагназуецца, уначы мінус 4, удзень 5 градусаў цяпла. У Віцебску пройдзе невялікі снег, уначы мінус 3, удзень 3 з плюсам. У Магілёве уначы мінус 6, удзень плюс 2, магчымы невялікі снег. У Гомелі без істотных ападкаў, начная тэмпература паветра мінус 6, дзённая 2 з плюсам. У Мінску уначы мінус 4, удзень 3 градусы цяпла, невялікі снег. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў суботу без істотных ападкаў, каля 3 цяпла, у нядзелю плюс 5 без ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Москве плюс 2, у Вільнюсе і Варшаве плюс 4, у Києві 2 градусы цяпла. Надвор'е ў Заходняй Європі. У Парыжы плюс 7, Берліне плюс 4, у Вені плюс 6, у Рымі плюс 10 градусаў.